Камунальнікі, будаўнікі, пажарныя, прадстаўнікі абласнога і раённых выканкамаў. На Меншчыне працягваецца праца па ліквідацыі наступстваў урагану. Для навядзення парадку разбураныя падчас стыхіі вёскі сцягнуты ўсе службы в обласці. Штодзень для добраўпарадкавання на месцы выязджаюць больш за сотні выратавальнікаў. У поўным складзе на суботніку і абласное ўпраўленне МНС. Больш чым за тыдзень такой дапамогі карціна на месцы былых завалаў кардынальна змянілася. Асноўная частка працы зроблена. Отрадно, что все сплотились воедино, автобусами, машинами, приезжают все со своим инструментом, оказывают помощь людям. Активно работают работники Минского областного управления МЧС, Смоленского РОЧС, представители Жодина, Логойска, Любани и других районов. Надо создать комфортные условия для жизни, чтобы никто не был оставлен, чтобы все чувствовали помощь и взаимоподдержку. Першапачаткова задачай нумар адзін для ўсіх служб в обласці была ліквідацыя падтаплення, аднаўленне ліній электраперадач, расчыстка дарог, рамонт дахаў. Дзякуючы аператыўнай зладжанай працы, жыццё пацярпелых ад урагану раёнах вяртаецца ў звычайнае рэчышча. О, робяць ваўсю. И вот сегодня пришли, сказали мне, у куляшовцы так повыстроивали хорошо, так еще добре повыстроивали. Вот, ще лепее, як было. Правду говорю, добре, що так вовсю. Боже, я вже гляджу, вот ви антенну зробили, 6 дали, молодці.